Наша Беларусь – дзівосная, самабытная і цудоўная краіна. З багатай гісторыяй, культурай, з прыгожай прыродай і таленавітымі людзьмі. Яе прыгажуць пяшчотная і някідкая. Ёсць краіны і землі, якія вабяць экзотыкай. Беларусь не з іх ліку. Гэта зямля створаная для людзей, для няспешнага, шчаслівага жыцця. А ў такім жыцці заўсёды ёсць месца і актыўнаму адпачынку, і падарожжам, і экскурсіям. Аршанскі раённы цэнтр дзяцей і моладзі арганізуе для вас захапляльныя экскурсіі па роднай зямлі, па цікавым памятным мясцінам, па беларускім гарадам. Многія гарады ўзніклі ў далёкім мінулым, былі сведкамі розных падзей і на самой справе з'яўляюцца жывымі музеямі. Гэта Полацк, старажытны горад, які падарываў нам першадрукара Францыска Скарыны і святую спадвижніцу Ефрасінію, Нясвіж, вотчына шляхецкага роду князей Радзівілу, Віцебск, горад мастакоў і паэтаў, радзіма сусветна вядомага Марка Шагала, Гродна, горад раскошных каралеўскіх замкаў і многія іншыя гарады. Мы запрашаем наведаць вас памятныя для беларусаў мясціны, звязаны з цяжкімі момантамі гісторыі нашай краіны. Брэсцкая крэпасць, Хатынь, Трасцянец, Чырвоны бераг, іх шмат, што ляглі незагойнымі ранамі на сэрцах беларусаў. І, канешне, мы запрашаем вас бліжэй пазнаёміцца з нашай Аршаншчынай, бо, як кажуць, вялікае падарожжа пачынаецца з малой радзімы. Нашым цэнтрам распрацаваны пешаходныя і аўтобусныя турыстычныя маршруты, Орша гераічная, Орша гістарычная. Падарожжы ў Смальяны, Арэхаўск і многія іншыя. І таксама ляўкі, якія так любіў наш беларускі пясняр Янка Купала і дзе стварыў свой знакаміты ляўкоўскі цыкл. А для тых, хто глыбей хоча вывучаць гісторыю Аршаншчыны, у нашым цэнтры працуюць аб'яднанні па інтарэсах, знаўцы роднага краю і юныя краязнаўцы. А калі хтосьці пажадае сам навучыцца праводзіць экскурсіі, то аб'яднанне па інтарэсах, экскурсаводы краязнаўцы якраз для іх. Мы чакаем вас на занятках у аб'яднаннях па інтарэсах нашага цэнтра, а таксама запрашаем адправіцца ў падарожжы па нашай любай Беларусі.